адкуль увогуле ўзяліся правы чалавека. Рэч, якую шмат хто не ўсведамляе, з пункту гледжання школы натуральнага права, якой мы, дарэчы, павінныя быць удзячныя, таму што правы чалавека ёсць увогуле як ідэя, з пункту гледжання гэтай школы гэтыя правы яны не паходзяць ад Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў і яны не паходзяць ад дзяржавы. Это як законы фізікі. Хоча дзяржава, каб яны былі ці не, яны існуюць. Проста натуральным чынам у нас ёсць пэўныя патрэбы, пэўныя рэчы, якія нам уласцівыя. Ад гэтага паходзіць натуральнае права і натуральныя правы адпаведна. І гэта, дарэчы, ідзе ў поўны кантраст з такой вельмі распаўсюджанай школай прававога пазітывізму. Калі вы глядзіце на пытанне з пункту гледжання класічнай школы прававога пазітывізму, то у вас ніякіх правоў больш за тое, што вам дзяржава дала, існаваць не можа. Бо калі зараз юрыст ідзе вучыцца, ён натуральнае права вывучае можа толькі на правовой філасофіі, якая там нікому не патрэбная. Юрыстаў вывучаюць у рамах вельмі строгага прававога пазітывізму акурат. Вядома, зараз прававы пазітывізм ён трошкі змяніўся, але ў сваім класічным выглядзе гэта менавіта пра гэта. Не існуе ніякага там натуральнага права, правоў чалавека. Ёсць толькі тое, што дзяржава вырашыла вам можна і нельга. І калі вы кіруецеся выключна класічным такім прававым пазітывізмам, то нельга асабліва было б нават судзіць, вы ведаеце, напрыклад, кампанію аўстрыйскага мастака з 40-х гадоў 20-го стагоддзя. Іх нельга было судзіць з пункту гледжання прававога пазітывізма. Гэтыя людзі дзейнічалі ў рамах заканадаўства, якое было прынятае ў Нямецчыне ў той час. Прававы пазітывізм на самой справе гэта вельмі новая школа думкі, бо гістарычна амаль увесь час у гісторыі чалавецтва усе філосафы, усе нават дзяржавы, яны верылі ў тое, што існуе натуральнае права менавіта. З пункту гледжання Джона Лока, аднаго з найбольш уплывовых філосафаў гісторыі ўвогуле, дзяржава яна ўвогуле створаная, каб бараніць правы чалавека. Правы гэтыя аб'ектыўна існуюць незалежна ад таго, ці ёсць дзяржава, каб іх бараніць ці не. І калі дзяржава гэтыя правы не бароніць, то з пункту гледжання Джона Лока абсалютна нармальна для абароны сваіх натуральных правоў, напрыклад, супраць гэтай дзяржавы паўстаць. Такой думкі ў школе прававога пазітывізма вы не знойдзеце ніколі. З пункту гледжання прававога пазітывізма, калі вы не датрымліваецеся дзеючага заканадаўства, калі вы не ідзеце па ўсталяваных працэдурах, вы проста дрэнны чалавек, умоўна кажучы. Хоць у гэтым ёсць увесь сэнс правовага пазітывізму, што ён увогуле прыбірае гэты маральны момант.